Басейнавыя саветы ў Беларусі пачалі ствараць у маі 2015 года пасля змянення воднага кодэкса краіны. Задача аб'яднаць намаганні ўсіх тэрыторый, дзе працякае рака, для сумеснага вырашэння існуючых праблем. У састаў савета ўключаюцца прадстаўнікі органаў улады, навукі, суб'екту гаспадарання і грамадскіх арганізацый. Першым стварылі Дняпроўскі басейнавы савет, што дазволіла узгоднена вырашаць экалагічныя пытанні на ўзроўні адразу трох краін – Беларусі, Расіі і Украіны. Апрача таго, стварэнне кансультатыўных органаў па кіраванні басейнамі рэк павінна спрыяць прыцягненню інвестыцый, накіраваных на аднаўленне і захаванне экалагічнага стану водных аб'ектаў, а таксама развіццю воднага турызму. У Гомельскім абласным камітэце прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя кажуць, што за час дзейнасці Дняпроўскага басейнавага савета атрымалася ліквідаваць прычыны, якія пагаршалі якасць вады ў рацэ, і зрабіць яе больш экалагічна бяспечнай. 7 ліпеня у міжнародны дзень Дняпра бакі правядуць шэраг мерапрыемстваў на рэгіянальных узроўнях і абмяняюцца відэапрывітаннямі. Мост Дняпра, яго крутыя берагі, як мацнейшыя ніткі, звязваюць нас, мінулае нашых народаў, слаўныя і мірныя справы, простыя чалавечыя адносіны. Гэта са звароту, падрыхтаванага гамельчанамі. Если говорить конкретно о басейновом совете по реке Днепр, то здесь, конечно, есть и серьезные такие подвижки. Так, скажем, было у нас определенные моменты, когда со стороны Российской Федерации к нам поступали воды, которые были несколько загрязнены. С учетом решений, которые были приняты на российской стороне, это удаление объектов загрязнения, вода стала в Днепре чище. Сёлета ў Беларусі плануецца стварыць басейнавыя саветы па чатырох буйных рэках краіны. Менавіта ў Гомельскай вобласці па кіраванні Прыпяццю. Першае пасяджэнне запланавана на заўтра. Кіраўнік савета – першы намеснік старшыні Гомельскага аблвыканкама Александр Мікалоўскі. У саставе – прадстаўнікі Мінпрыроды, Гомельскага аблвыканкама і шэрагу арганізацый. У бліжэйшы час неабходна даць аб'ектыўную ацэнку сітуацыі на рацэ і ацэніць перспектывы выкарыстання водных рэсурсаў. Пры гэтым у сваёй дзейнасці Прыпяцкі басейнавы савет мае намер выкарыстоўваць міжнародны вопыт, у сувязі з чым на першае пасяджэнне запрасілі прадстаўніка французскага офіса вады. Поделиться на бассейновом совете опытом Франции в вопросах создания совета бассейнового в этой стране и действия этого органа в рамках законодательства Франции. Для перенятия какого-то опыта, возможно, Беларусь заинтересует опыт этой страны. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».